Вітанкі. Сёння будзе святочная казка, бо хутка надыходзяць каляды. Таму і казка трошкі святочная. Яна вядома амаль кожнаму беларусу з дзяцінства. Амаль кожны з нас чуў яе, хтосьці ад бацькоў, хтосьці ад сяброў, а хтосьці быў сведкам асабіста. Таму пачнем. Чаму мядзведзь з пацуком сябруюць? Беларуская народная казка. Калісьці даўно, у часы смуты, мядзведзь шмат жыхароў лесу да свайго логавішча далучыў. Кагосьці запужаў, камусьці мёду паабяцаў, а іншых дык і ўвогуле з'еў. Такая ў мядзведзя сутнасць, што тут звярам рабіць? Давай яны мядзведзя ў бярлог бурыць. Доўга бурылі турму ўсіх звяроў, шмат загінула лясных жыхароў, але нарэшце стаўся цуд. Дзясятак звяроў пазбавіліся мядзведзевых пакут. Нехто з іх хутка ачуняў, напрыклад, зубар толькі галаву падняў, ды разам з бабром закрычаў: «Курва! Колькі гадоў мядзведзь нас абскубаў!» Таксама воўк і нават багоўка амаль усе зразумелі, як з крывалапым побач жыць няёмка. Зверы гуртам сабраліся ды абвясцілі: «Нашы лясы не смярдзючы бярлог, трэба раніць ад мядзвежых аблог». І толькі бусел закатаваны, якому мядзведзь увесь час пёркі выскубаў, каб той раптам не паляцеў, не паспеў на звярыны сход, так і застаўся чакаць на палянцы ў цэнтры лесу, пакуль пёркі адновяцца. Прачнуўся мядзведзь, заўважыў гэткую справу, пачухаў за вухам і вырашыў да пацука звярнуцца, каб бусла падмануць. «Слухай, пацук, тут такая справа. Неяк нязручна, што бярлога менш стала». Пацук паслухаў ды гучна прамовіў: «Я разумею, цесна ў бярлозе. Змарнеламу буслу проста даць маны. Ён зараз голы, я маю плех таксама. Прыкінуся буслам». Падходзіць пацук да паголенага бусла і кажа: «Чык-чырык, я бусел таксама, як і ты быў у кайданах. Трэба мне паўнамоцтвы надаць, і на гэтай паляне будзе выра, як зарок даць. Пазбаўлюся дрэннага, скіну благое, толькі мне б улады і сыдзе былое». Пацук доўга хлусіў, як тая мянташка. Умела. Распавядаў усім, што ён вястун неба, што аб ягоныя вусы забойцы іклы зламалі, што ён самы прыгожы бусел у свеце, як не круці шалі. Змучаны бусел на пацука паглядзеў, цяжка ўздыхнуў і шэптам адпеў: «Добра, надам табе ўладу, але ў межах закону. Мне не трэба дыктату, я ўжо быў у палоне». Толькі пацук кроплі ўлады пачуў, у вачыма вар'яцкі прамень прабліснуў. Не прайшло і года яго кіравання, як з парушэннем буслова закона ён вырашыў 4 свае пытання. Па-першае, добра мовіць, як бусел. Пацук не ўмеў, вучыцца гэтаму ён не хацеў, таму абвясціў, што роў, як у мядзведзя, будзе лепей для бусла. Другое пытанне пацук прыхаваў. Мядзведзевы колеры ён усхваляў. Казаў так: «Колер карычневы, гэта цудоўна. У ім ёсць 2 іншых, зялёны, чырвоны, якое багацце». Пацуча думка насамрэч простая, таму намары пра неба, пра волю, каб бусел забыўся пра белыя крылы ды чырвоную дзюбу. Трэцяе пытанне гучала як стрэл. Каб паставіць бусла на мядзведзя ў прыцэл, пацук вырашыў, што пытанні ўлады ён павінен вяршыць нават без штучнай бусловай нарады. 4-м пытаннем пацук пазначыў сяброўства з мядзведзем, прапанаваў стаць буслу больш залежным. Пацук тады так казаў: «Гэта не новы бярлог, не аддам я паляну ў залог, проста дрэвы агульныя будуць». Такі вось падлог. Вядома, бусла абурэнне ўзяло. «Вусаты, амаль знішчыў жыллё, лысы чорт разбурыў усе намаганні звяроў. Ці марна лілася іхная кроў? Няўжо дарма мае пакуты? Не, я пазбегну гэтай смуты». Буслова вясна надышла, а вакол пацука спусцілася імгла.
Імпічмент яму пагражае. Пацук у сініх лапах уладу трымае. Як вуш на патэльні круціўся, не ведаў, што трэба рабіць. Ужо плакаў, ахаў, буслу галаву. Гатоў быў разбіць. Вось так над пацуком павісла пагроза атрымаць ужо сапраўдныя кайданы. Пабег ён хутчэй да мясцовага сатаны. Вядома, мядзведзя. Прыбег і жаліцца. Бусел нешта падазравае, няўдзячная птушка, лічыць, што яна права голаса мае. Не хвалюйся ты так, рабі тое, што робіцца добра, кажа мядзведзь. Сам ведаеш, як лепей схлусіць, падмануць, як запужаць ды як навесці каламуць. А я табе дашлю сваіх шчанюкоў, памагатых, якія ад майго імя вырашаць пытанні будуць. Ты іх добра ведаеш. Чорнапыску, качкара ды ладова. Яны замовяць патрэбнае слова. Пацук набыў рашучасць ды давай зброяй буслу пагражаць. Гвалтам усіх ён пужаць. За кожнае слова супраць сябе ён у яму саджае, а бусловых сяброў дык увогуле забівае. Шмат хто тады проста знікае. Бяспраўе, сваволя, бясчынства. Для бусла зноў надышла эпоха вязніцтва. Так ён зноўку апынуўся пад мядзвежай пятой з прызначаным пацуком побач, што новыя пёркі выскубаў. Але ад мядзведзя думку адну пацук прыхаваў. Я б усім бярлогам добра бы сам кіраваў. Вядома, мядзведзь тую думку пачуў і хутка свайго шчанюка прыцягнуў. Вось мой наступнік, вітай маяго. Гэй, крывалапы, даглядвай жытло. Пацук як пабачыў, адразу ж асіп, няёмка прамовіў «Вітаю!» і ціха ўсхліп. Мядзведзеў шчанюк бадзёра казаў. Добры дзень, пац, на гэтай паляне мы зробім свой анкляў. Вось так бусел зняможаны амаль чвэрць стагоддзя пад пацуком, ды мядзвежай лапай пратрываў. Час ад часу вырвацца спрабаваў, але марна. Пацук звык, як толькі бусел галаву ўздымае, дручком яго, і той адразу ж засынае. Буслову свядомасць у стане балота трымаў, прытомнасць у дрыгву апускаў. Бяспрэчна, асабіста пацук з дручком не вельмі сябраваў. Дзеля гэтага ён пацучкоў сваіх павыгадоўваў. Амаль 30 год за кошт пёрак бусла нару пацучкоў высцілаў. Толькі самых горшых з іх ён гадаваў. Тых, хто больш кемлівы, адразу ж з'ядаў, бо канкурэнтаў пацук зусім не шанаваў. І вось выродлівыя пацучкі, узяўшы ў лапкі дручкі, за буслам наглядалі. Пакуль дзве сінія пляшывыя лапы ўладу трымалі. Але аднойчы дручок не спрацаваў, і бусел амаль увесь паўстаў. Пацучкі разгубіліся, за мядзведзеву скуру учапіліся. Наступнік мядзведзя, як і заўсёды, ім супакоіцца загадаў, трошкі падумаў і так казаў. Пацука я падтрымаў, той амаль за 30 гадоў дастаткова моцны стаў. Ну вось, колькі пацучкоў пабгадоўваў. Першае месца па колькасці грызуноў на душу іншых сасуноў. І гэта ва ўсім лесе. Таму рабіце тое, што робіцца добра. А калі не зладзіце, я падтрымаю, я праспансую. Вось так за некалькі тыдняў, пакуль бусел годна з надзеяй галаву трымаў, пацук пры падтрымцы мядзведзя больш павольна адчуваць сябе стаў. Пацучкам загадаў знішчыць усё, зрабіць голае поле, не пакінуць шматочка зямлі на палянцы, дзе бы бусел вольна сябе адчуваў, а буслу помсты мора, бо ён пацучу надзьмутасць на смех у вачах усяго лесу падняў. Пацук бусла літаральна катаваў. Лупілі яго, каб утрымаць ярмо, да чорнай скуры лупілі. Бусел годна трываў, ён тады так казаў. Няхай вы мяне амаль забілі, душылі, тапілі, ламалі, круцілі. Але я не пацук, не мядзведь, і ніколі сябрам вам не буду. Вы пачвары, вашым душам толькі чарнець. І гэта ніколі не пройдзе, у адрозненне ад маёй скуры.
Пацук, пачуўшы гэта, крычаў: «Я легітымны, ты сам мяне абраў!» «Менавіта таму ты мяне столькі год катаваў!» Бусел маўляў, а пацук усё працягваў: «Табе шышкі занеслі, каб ты так казаў! Тваёю галавою вось той арлан у небе кіраваў! Калі б не ён, то ты б яе і не ўздымаў!» Зразумела, пацуковыя казкі ўжо доўгі час ніхто, акрамя мядзведзя, у лесе сур'ёзна не ўспрымаў. Па-за межах бярлога пацука кожны звер як вар'ята ведаў. Але амаль нічога з гэтым не рабілі. Толькі пра занепакоенасць нешта бубнілі. Вось так доўгі час на бусловай паляне кожны трапіць у яму мог, кожны ведаў, што тут у астрог шмат дарог, і бусел зняволены, збіты, у яме чакаў, бо ведаў, пугаю абуха не пераб'еш. Тым часам мядзвежы наступнік зусім дарослы стаў. Увесь той час інстынкты мядзвежы ён прабуджаў. Патроху звяроў у палон браў, ды скуры іх, як і раней, абскубаў. І вось мядзвежа сутнасць цалкам уверх взяла. Тады мядзведь згадаў малюнак двухгаловага арла, і раптам індычая надзьмутасць усё цела ахапіла. Мядзведь зароў на всю ваколіцу. Ці горшы я за птушак у небе, а неба – гэта ж частка лесу. У лесе ўсё, то мой бярлог. І гэтыя птушкі ў паветры мае таксама, бо я калісьці іх зняволіць змог. Задраў галаву ўверх да неба, ды пабачыў там прыгожы абрыс сокала. Зайздрасць мядзведзя ўзяла. Вырашыў ён, што зробіць усё, каб і гэта птушка амаль знікла. Прыйшоў на буслову паляну да пацука і кажа: «Пац вусаты, я табе тут уладу надаў? Вось, ты, як сатрап бусла, добра закатаваў, вопыт ёсць. Дапамога твая мне патрэбна, каб знішчыць сокала ў небе, напэўна». «Птушак нішчыць? Ну тут я мастак! Што табе трэба?» – казаў пацук так. На гэтай палянцы ёсць таполя адна, жоўтым лісцем пакрыта яна. Да неба блакітнага па ёй узбяруся, вось так да гэтага ненавіснага сокала дабяруся, адказваў мядзведь. Пацук толькі мовіў: «Добра, 3 дні табе трэба, каб ты на горла сакола з таполі ступіў. Залазь ты хутчэй, бо за гэтых вольных птушак у небе я ледзь сваю уладу не згубіў». Крывалапы пачаў караскацца па ствалу і стаў бачны кожнаму лясному жыхару. З кішэні шышкі ён дастаў і ў сокала шпурляць пачаў. Зверы лесу абурыліся. Нават пра мядзведжыя шышкі ды мёд, якімі ён усіх шантажаваў, забыліся. Гуртам сабраліся ды вырашылі: «Хопіць трываць усё вар'яцтва мядзведзя. Колькі атруціў звярам ён жыцця, колькіх у бярлог ужо ён забраў, колькіх раней закатаваў. Калі сёння сокалу не дапамагчы, дык заўтра ўжо нам ад мядзведзя не збегчы». Кожны звер лесу сокалу дапамагае. Хто дасі шышак, хто да сябе запрашае, хто каменьчык даставіць, ды пра мядзведзя ў стан на таполі параіць. Пацук жа напроці за мядзведзя паўстаў, прыбег да бярлога і гучна казаў: «То не захоп, мядзведь не пры чым. Вы самі парушылі ягоны спачын. Ён проста у небе бярлог свой шукае. Ды наогул, мядзведь бусла абараняе. А зараз я вам пакажу, як сокал рыхтаваў напад. На мапе тое акрэсліць рад». Зверы проста казалі: «Ну і вар'ят». Вось так пацук застаўся адзіным сябрам мядзведзя. Іншых яму ўзяць недзе. Калі шышкі ў кішэні мядзведзя скончвацца пачалі, палез ён да гары па той таполі. Лес 3 дні, лес тыдзень, ужо месяц мянуў. Што нешта не так, яшчэ не хутка адчуў. Пакуль лес трапіў лапай у салаўіны памёт. Лапай трусіць, глядзі, а ўжо мінуў год, а можа і болей. Мядзведь змарнеў, пакуль лез па таполі. Дакараскаўся да паловы ствала і гучна зароў: «Я тут назаўжды, то прастора мая». Да жоўтага лісця амаль ён дабраўся, а сокал ужо доўгі час да таго рыхтаваўся. І вось,
Шишка, другая і трэця пайшла, за імі каменьчыкаў пуда паўчварта. Мядзведь таго не чакаў, амаль кожны снарад у свой лыч атрымаў. Галінка, якая мядзведзеву тушу трымала, яго варушэнне не ўпадабала. Трашчыць, курчыць усё мацней, трываць тую вагу ўжо не можа, як раней. Трэск, лясь, трэск! Мядзведь паляцеў уніз увесь. Аб кожны сук на таполі ён зачапіўся, пакасмылю сваёй шэрсці на ўсіх галінках пакінуў, пакуль кулем валіўся. Ляснуўся шчыпаны на зямлю. Ды як жа я пра паразу сваім шчанюкам паведамлю? Наламаў галяс таполі, нарабіў грукату, якога жыхары лесу не чулі яшчэ ніколі. Пазбягаліся туды звяры ды пабачылі недарэчнага, змарнелага мядзведзя, на якім толькі 2 касмылі поўсці засталося. І раптам чуюць доўгі сіпаты енк з-пад мядзвежай седаўкі. Ды як жа так адбылося? Мне ж мядзведзю падпарадкоўвацца прыйшлося. Вунь ён вялікі які. Дапамажыце, братцы, мядзведь зусім нялёгкі. Скуголіў з-пад мядзведзя пацук. Звяры вакол параіліся трошкі і, каб знайсці развязак лёсу мядзведзя, зладзілі суд лясной грамадскасці. Галоўным суддзёй прызначылі славутую Гусі, якая вядомыя словы казала «Гага, гага». Тут нават кожны мядзвежы шчанюк зразумеў, што зараз усякі, хто ад мядзведзя пацярпеў, пра то нагадае, і адказнасць за злачынствы супраць лесу і яго жыхароў нікога не абмінае. Прыйдзе і на крапіву мароз. Таму кожны шчанюк схаваў свой нос. Па кутках бярлога звяры іх яшчэ доўга шукалі, але ўрэшце рэшт кожнага шчанюка на свет белы дасталі. Пацука ды яго пацучкоў падобны лёс чакаў, бо як бы той улады не жадаў, як бы не хлусіў, ды не брахаў, якую ману б не пашыраў, трэ ведаць, як вяровачцы не віцца, а канцу паявіцца. Вось і для пацука канец бачны стаў. Пазнаўшы гэта, ён адразу ж ускрычаў: «Чуткі-плёткі! Мядзведь мяне да ўсяго прымушаў! Ды і вогуле, я птушка таксама, сокал мой брат, а мядзведь паганы!» «Иш ты які!» – Бусел прамовіў. «30 гадоў я назіраў, які з табе птах, і ўжо ў першы год быў сарваны твой пацучы дах. Ніводнага пёркі свайго я не дарую. Усе твои катавальні я хутка зруйную». Пацук толькі на смяротным ложы уцяміў, як пра яго будуць мовіць нашчадкі бусла, як пра шалёную жывёлу, у якой не існавала нават ня кроплі святла. Бусел свае пёркі аднавіў, і ўсё, што ўяўляў сабой пацук, ператравіў. Нават і вусоў не засталося ад пацучай тушкі. Вось з тых часоў буслы драпежныя птушкі. Вельмі цікавая казачка. Мне сапраўды здаецца, што кожны беларус нейкія кавалкі яе чуў так ці інакш. Ось, але яна сапраўды вельмі сімвалічная, бо зараз пачынаюцца каляды, якія гістарычна былі прысвечаныя да дню зімовага сонцастаяння, дню з найкарацейшай светлай парой содняў. Гэта дзень, калі паступова, патрошку, па кропелькі пачынае павялічвацца вось гэта светлая пара. Гэта згадвае, што загляне сонца і ў наша ваконца, і трэба памятаць, што якая б апраметная цемра нас не абгортвала, ўсё адно будзе і светлы час. Спадзяюся, вам падабалася.